16 жніўня, пятніца. Вітаю, шаноўнае гаспадарства. З вами Вітаўт Ціўчык. Запрашаю на Белсадзум. Польскі генерал у адстаўцы прапануе стварыць беларускі легіён, а ў Лукашэнкі зноў гавораць пра чаканне правакацыяў з поўдня. Украінцы працягваюць наступ у Курскай вобласці. ЗСУ занялі чарговы населены пункт. Васкрасенскі выйшаў на новы ўзровень. Цяпер ён упрошвае пісаць прашэнні аб памілаванні родзічаў палітвязняў. Лукашенко зазначыў, што краіна мае ўсё неабходнае, цытата, для перадухілення імаверных паскудстваў. Узурпатар сабраў нараду пасля заявы пра збіццё ўкраінскіх беспілотнікаў. Падчас мерапрыемства Лукашенко зноў згадаў, што ў яго ёсць адпаведная мапа. Прызначаны Лукашэнкам міністр абароны Віктор Хрэнін сцвердзіў, што ўкраіна нібыта бесперапынна вядзе выведку беспілотнікамі, і яны часам трапляюць у беларускую паветраную прастору. Хрэнін дадаў, што ёсць высокая імавернасць учынення ў Беларусі ўзброеных правакацыяў, у тым ліку, цытата, з задзеяннем беларускіх нацыяналістычных фармаванняў. Тым часам у Польшчы былы камандуючы сухапутнымі войскамі Вальдэмар Скшыпчак прапанаваў сфармаваць беларускі легіён. На думку былога намесніка міністра абароны, Польшча, як дзяржава, пацярпелая ад рэжыму Лукашэнкі, мае права ўдзельнічаць у, цытата, асуджэнні забойчай каманды Лукашэнкі, а найперш у прыспешванні ўпадку ягонага рэжыму. Таксама, паводле Скшыпчака, адной з умоваў для пачатку будучых перамоваў захаду з Расіяй мусіць быць выдача Лукашэнкі міжнароднаму трыбуналу. А з намі на сувязі вайсковы аглядальнік Белсату Зміцер Міцкевіч. Зміцер, вітаю цябе. Вітаю. На твою думку, наколькі ўвогуле вось гэтая ідэя, якую агучыў польскі генерал у адстаўцы Вальдэмар Скшыпчак аб фармаванні беларускага легіёну на аснове беларускіх эмігрантаў, наколькі эта ідэя жыццяздольная? На самой справе, мне здаецца, гэта тое, пра што гаворыцца ўжо даволі даўно. І гэтым заняцца патрэбна было таксама ўжо працяглы час таму, паколькі ёсць людзі, якія знаходзяцца на тэрыторыі Польшчы, напрыклад, альбо на тэрыторыі Літвы, альбо іншых краінаў, якія не хочуць па розных прычынах прымаць удзелу на дадзены момант в вайне Расіі супраць Украіны на баку Украіны, якія не хочуць прымаць удзел непасрэдна ў баявых дзеяннях, але якія хочуць навучыцца рабіць гэта дзеля таго, каб у выпадку патрэбы прымаць удзел в вызваленні Беларусі, а таксама в абароне, напрыклад, тых краін, в якіх яны знаходзяцца, і, скажем так, дапамагчы тым дзяржавам, ну, зноў жа, набыць вось такую суб'ектнасць, да, вось атрымаць адпаведныя веды, адпаведную вайсковую падрыхтоўку. Мне здаецца, такія людзі ёсць, і верагодна то, што ёсць таксама і праграмы. Мы таксама з калегамі пра гэта размаўлялі ўжо даволі даўно, то што магчыма і стварыць праграму падрыхтоўкі. І зноў жа гістарычны досвед паказвае тое, што вот у Польшчы якраз такі гэтая гісторыя адбывалася, таксама ж Пілсудскі не проста так аднекуль з паветра ўзяўся і ягоныя легіёны. Гэта таксама вось вынік доўгай даволі працы. Адпаведна, я б казаў аб тым, што якраз у гэтым логіка ёсць, і менавіта калі планаваць стратэгічна, глядзець наперад і разглядаць розныя перспектывы, у тым ліку паразу Расіі у вайне супраць Украіны і супраць усяго цывілізаванага свету, то відавочна, што такія атрады бы спатрэбіліся, і гэта стала бы падставай для фармавання, стварэння новага беларускага афіцэрскага корпусу. І мне здаецца, то, што гэтым займацца патрэбна было ўжо даўно. І тое, што такія ідэі зараз з'яўляюцца ў публічнай прасторы, ну, можа быць, гэта нарэшце стане зрухам для зменаў сітуацыі ў лепшы бок. Як бы ты уяўляў ролю вось такога беларускага легіёну? Ці гэта павінна быць такая беларуская армія рэзерву, ці гэта зноў-такі, ведаеш, войска, якое можа ў ключавы момант, як ты кажаш, калі, напрыклад, Расія будзе прайграваць вайну ва ўкраіне, далучыцца да нейкіх рэальных дзеянняў па вызваленні Беларусі? Я думаю, то, што ў першую чаргу трэба казаць пра падрыхтоўку менавіта інструктарскага складу і афіцэрскага складу. Гэта тыя людзі, якія змогуць камандаваць пэўнымі аддзяленнямі,
альбо таксама тыя людзі, якія змогуць навучыць іншых людзей і у кароткі тэрмін стварыць менавіта вось гэтае вызвольнае войска. Таму што відавочна, што калі будзе на гэта попыт, калі будзе момант, што Расія будзе слабець, і зноў жа лукашысцкае войска разбежыцца адразу, ніхто не будзе там бараніць свайго гаспадара. Зноў жа, з кампетэнтнасцю там таксама вялікія праблемы, тому што мы все ведаем, па якім прынцыпах яно набіраецца, і мы все ведаем, па якіх прынцыпах яно функцыянуе. Адпаведна, гэты касцяк трэба ствараць, гэтым трэба займацца, і таксама, што важна, трэба разумець, што нават падрыхтоўка некалькіх штурмавых ротаў, вось на тэрыторыі іншых краін для Лукашэнкі створыць вялікую палітычную нервознасць. Ён і так там спіць і бачыць, як нейкія каліноўцы прыязджаюць, зноў жа, пра гэта балбожа пастаянна. Яго пастаянна гэта ў рыторыцы ёсць, і відавочна, што всялякія там Церцелі, іншыя Кубраковы яго пужаюць вось беларускімі добраахвотнікамі, нейкім там замежным легіёнам, кім заўгодна. То бок, гэта таксама можа спрычыніцца да менавіта дэстабілізацыі ўнутры лукашызму і ўнутры вось гэтага рэжыму, паколькі яны сапраўды баяцца падрыхтаванага праціўніка, які ў адрозненні ад іх будзе мець нейкую ідэю, і для якога в адрозненні ад іх гэтая Беларусь будзе нешта значыць, акрамя толькі вось кармушкі для іх. Наконт розных страхаў і запужванняў, вось акурат сёння Лукашенка ж сабраў нараду наконт сітуацыі на мяжы з Украінай. Там Хрэнін заявіў пра тое, што вось, маўляў, чакае нейкіх правакацыяў, што магчымая збройная правакацыя, акурат з удзелам, як ён сказаў, цытата, нацыяналістычных фармаванняў. Таксама Лукашенка сказаў пра тое, што гатовы для таго, каб апярэдзіць усялякія пакасці. Гэта зноў такая цытата. Зміцер, на твою думку, што адбываецца, навошта вось патрэбны зноў гэты такі нейкі новы ўсплеск такой дзіўнай рыторыкі? Зноў жа, тут пытанне, альбо нешта гэта яму ў галаву ударыла. Але калі ён ужо сабраў менавіта гэтую нараду бяспекі, значыць, все ж таки, ему таксама там нарасказвалі чарговых баек пра тое, што украінцы штосьці рыхтуюцца рабіць, пра нейкія там правакацыі і гэтак далей. Прытым, зноў жа, глядзіце, в які цікавы момант гэта адбываецца. Толькі не паспелі панарасказваць пра, нават в украінскіх СМІ, прашу заўважыць, пра мудрага Лукашэнку, які, вось гэта ж ён спецыяльна там нічога не рабіў, адвёў войскі ад мяжы з Украінай, каб украінцы маглі правесці аперацыю. Не паспелі гэтая аперацыя па дэзінфармацыі, гэтая байка распаўсюдзіцца па ўсёй украінскай тэрыторыі, і нават там некаторыя персанажы сярод беларускага палітыкуму пра гэта загаварылі, як тут Лукашенко зноў завёў старую шарманку. Значыць, верагодна, ему ўсё ж таки нехта гэта падказвае. Верагодна, рэальна усялякія гэтыя Церцелі, вся вось гэтая брыгада яго якраз палохае всімі гэтымі украінцамі, таму што відавочна, Лукашенко сам гэтым адназначна не разбіраецца. Ён увогуле, то бок, не разумее, як там што функцыянуе, гэта зразумела, адкуль яму ведаць пра нейкія ваенныя нюансы. І зразумела то, што там вось ёсць відавочна шэраг гэтых алармістаў, так званых, якія расказваюць яму аб тым, што трэба там нешта ўзмацняць, баяцца нейкіх правакацый і так далей, а гэта значыць, што патрэбна выдзеліць грошы менавіта гэтым дармаедам, якія расказваюць пра гэтыя пагрозы. Гэта ўсё адбываецца в рамках унутрыкабінетнай барацьбы. Яны прыдумваюць нейкія пагрозы, пужаюць імі Лукашэнку і спадзяюцца, што ён, на хвале гэтага, выдзеліць ім больш фінансавага рэсурса, які можна там ужо будзе выдаткаваць па сваім ужо па сваіх мэтах. Але таксама, што гэта дасць вагу ў гэтай міжкабінетнай барацьбе для тых персанажаў, у якіх атрымаецца больш паспяхова прасунуць свае байкі менавіта у асобе перад асобай Лукашэнка. То бок пакуль все будуецца такім чынам і выглядае, што гэта менавіта яму такія даклады на стол кладуцца, што ён для сябе складае вось такую карцінку свету. Зміцер, дзякуй вялікі за гэтую размову. З намі на сувязі быў ваенны аглядальнік Белсату Зміцер Міцкевіч. Забароны не будзе. Беларускія аўты ўсё ж змогуць заязджаць у Літоўскую рэспубліку, паведамляе памежная служба балтыйскай дзяржавы. Цяпер жа, згодна з пастановай, у краіну змогуць трапіць машыны беларусаў, якія маюць літоўскія візы ці дазвол на жыхарства. Пры гэтым за стырном аўтамабіля абавязкова мусіць быць уладальнік. Іншыя навіны Беларусі і свету ў нашым аглядзе.
Лукашэнкаўскія сілавікі працягваюць палітычныя рэпрэсіі. Гэтак вядома пра затрыманага мужчыну ў Бярэсце, а ў Рэчыцы двух затрыманых. 21гадовых Вячаслава Сачынку і Данілу Кузняцова адправілі ліквідоўваць наступствы ўрагану. Праваабаронцы «Вясны» высветлілі асобу затрыманага на днях у Кобране. Гэта 26гадовы Ілля Каратышэўскі. Таксама стала вядома пра травеньскі прысуд бізнэсоўцу Ягору Волкаву. 3 гады калоніі за ахвяраванне і ўдзел у мірным сходзе. Паводле «Вясны», агулам пасля 2020 года ў Беларусі з палітычных прычынаў затрымалі ўжо больш за 65 тысяч асобаў. Беларусы багацеюць, прынамсі так кажа Белстат. За першае сёлетняе паўгоддзе афіцыйныя рэальныя даходы ў краіне павялічыліся амаль на 10%. Пры гэтым дабрабыт насельніцтва расце куды хутчэй, чым у мінулым годзе. Летась гаманцы грамадзяну за 12 месяцаў пацяжэлі на 6%. Вырас і сярэдні заробак. Паводле Міністэрства эканомікі ён ужо перавысіў 2200 рублёў. ЗСУ занялі яшчэ адну лакацыю ў Курскай вобласці – сяло Унізапнае, паведамляе Дэпстейт. Агулам пасля наступу ў Расіі 80 населеных пунктаў трапілі пад кантроль украінскага войска. Аднак паралельна з поспехамі на курскім напрамку трывожныя навіны прыходзяць з іншых частак фронту. Ёсць інфармацыя пра поспехі расійскай арміі на Донбасе. Там расейцы прасунуліся каля паселішча Песчаны і ў Краснагораўцы Данецкай вобласці. Тромба не было. У Расіі назвалі афіцыйную версію гібелі палітыка і палітвязня Аляксея Навальнага. Яна аспрэчвае папярэднюю версію медыкаў. Цяпер эксперты кажуць, што прычыною смерці стала арытмія, выкліканая камбінаваным захворваннем, а само здарэнне не носіць крымінальнага характару. У завядзенні справы аб забойстве удаве дзеяча Юліі Навальнай адмоўлена. 2 трамваі сутыкнуліся на вуліцы Казлова ў Менску. Некалькі пасажыраў пацярпелі. Іх даставілі для абследавання ў шпіталь. Паводле ДАІ прычына здарэння – адключэнне напружання на кантактнай сетцы. Вынік – спынення руху на рэйках. Адзін з трамваяў па інерцыі наехаў на той, што затрымаўся наперадзе. Новы ўзровень ціску. Юрый Васкрасенскі тэлефануе сем'ям палітвязняў, якія нібыта падпісалі прашэнні аб памілаванні, і спрабуе пераканаць розішаў напісаць дадатковыя прашэнні ад свайго імя. Маўляў, цытата, «Прэзідэнт будзе вырашаць, і яму будзе прыемна, што яго просяць». Такую інфармацыю дае партал «Люстэрка» са спасылкай на сваю крыніцу. Васкрасенскі сцвярджае, што частку палітвязняў маюць вызваліць да 17 верасня, гадавіны ўварвання Чырвонай арміі ў заходнюю Беларусь. Паразмаўляць з журналістамі дзеяч адмовіўся, назваўшы іх прадстаўнікамі, цытата, экстрэмісцкага медыя. Раней Юрый Васкрасенскі ўжо рыхтаваў 3 спісы на памілаванне, аднак Лукашенка выпускаў невялікую колькасць палітвязняў. Ці быў хтосьці вызвалены з апошняга спісу, складзенага 2 гады таму, дагэтуль невядома. Сёння стала вядома, што Лукашенка вызваліў 30 палітвязняў, у тым ліку 14 жанчын і 16 мужчын. Некаторыя з іх маюць сур'ёзныя захворванні, ёсць асобы пенсійнага ўзросту. З намі на сувязі Леонид Судаленко з праваабарончага цэнтру «Вясна». Былы палітвязень. Спадар Леонид, вітаю вас. Вітаю. Вось чуем мы ўжо не першы раз пра тое, што Васкрасенскі схіляе для таго, каб людзі пісалі прашэнне аб памілаванні. Што, праўда, цяпер гэта я вымушаны быў перачытаць эту інфармацыю некалькі разоў, бо не адразу зразумеў. Раней я чуў, што менавіта палітвязняў прымушалі пісаць лісты аб памілаванні. Цяпер, паводле інфармацыі парталу «Люстэрка», Васкрасенскі звоніць сем'ям палітвязняў, якія ўжо напісалі такое прашэнне, але гэтага мала. Аказваецца, трэба, каб уся сям'я яшчэ напісала прашэнне, бо чым больш іх будзе, тым больш шансаў, што, цытата, прэзідэнту гэта спадабаецца. Што ўвогуле адбываецца, на вашу думку, і навошта ўвогуле ён робіць эту кампанію, калі мы ведаем, што палітвязні не падпадаюць пад амністыю, бо іх уключаюць у спіс экстрэмістаў і тэрарыстаў вельмі часта? Да, вы добра заўважылі, што тая амністыя, якая выйшла ў бегучым годзе, яна наогул не распаўсюджваецца на палітычных, бо, як вы правильно сказалі,
усіх пасля уступлення прыгавораў у законную сілу усіх палітычных уносяць ці то у экстрэмісцкія спісы, ці ў тэрарыстычныя спісы. І ў законе пра амністыю чорным па беламу запісана, што яна не распаўсюджвацца на тых, хто здзейсніў вось злачынствы гэтага накірунку. Так? Что тычыцца Воскресенскага, дзіўны чалавек, ён мне падаўся такім яшчэ тады ў 2021 годзе, калі я сядзеў, знаходзіўся ў чаканні суда у гомельскім СІЗА, і мне аднойчы ў камеру прынеслі ад яго ліст. Ён нават тэрмін мне усталяваў до 30 жніўня, маўляў, 2021 года напиши прошение на помилование, признай вину, і тады будзеш дома восенню уже. Ну, до 30 жніўня, выбачайце, тут зноў гэта нейкія даты, гэта ж, наколькі памятаю, акурат народзіны узурпатара ці штосьці каля таго. Ну, але ён вось до конца жніўня мне такі тэрмін усталяваў. Тады ж яшчэ гэтага штучнага праздніка 17 верасня свята гэтага не было, як яны яго назвалі Дзень народнага адзінства. Але былі у тым ліку тых, хто знаходзіцца там, вялікія спадзевы на тое, што вось гэта свята, ну з кім будзе Лукашенко яднацца, з сілавікамі ён і так уже паяднаўся, да? І кроўю яны паядналіся, і гвалтам гэтым над мірнымі дэманстрантамі. А з кім тады будзе яднацца Лукашенко? І мы разлічвалі, што вось гэта свята якраз такі і вызваліць усіх палітвязняў. Гэта быў, на памятаю, 21 год. Але прайшло ўжо 4 гады з тых часоў прайшло, а воз, як кажуць, і да сённяшняга дня там. Тое, што робіць Воскресенскі, названіваючы блізкім, родзічам палітзняволеных, ну, дзіўна гэта, таму што гэта ж незаконная працэдура, закон гэтага не прадугледжвае. Закон рэгламентуе парадак падачы прашэння пра памілаванне, і такія пасярэднікі паміж палітзняволеным яго сям'ёй, як Воскресенскі, там наогул не прадугледжаны, да? Вось, як я казаў і кажу яшчэ раз, не трэба шукаць здаровы сэнс там, дзе ты яго не паклаў. Напэўна, канешне, у канцелярыі у Лукашэнкі зараз жа ідзе падрыхтоўка да так званых выбараў прэзідэнцкіх. Ну, будзе Лукашенко ў наступным годзе перабірацца. І трэба заўважыць, што гэта будуць першыя выбары прэзідэнцкія, калі ў краіне ёсць палітычныя вязні. Ніколі іх не было на момант выбараў. Напамятаю, і Алеся Беляцкага тады напярэдадні выбараў 15-го года, і Статкевіча Лукашенко таксама выпускаў. То бок, на дзень выбараў прэзідэнцкіх ніколі не было палітычных. А тут, як кажуць, конвейер рэпрэсій не спыняецца ні на адзін дзень. Адных вызваляюць па заканчэнню тэрмінаў, другія туды заязджаюць. І вось такая дзіўная сітуацыя, напэўна, яна хвалюе перадвыбарчы штаб Лукашэнкі. Яны шукаюць шляхі, як мне падаецца. Ось. Ну і, канешне, штосьці будуць рабіць у гэтым накірунку. Ось. Калі не амністыя, ну трэба ж яксьці вызваляць палітычных. Ось. І, магчыма, якуюсь частку ўсё ж афіцыйны Мінск вырашыць выпусціць напярэдадні выбараў якуюсьці частку палітычных. Ну, каб было, напрыклад, не 1500, а хаця б уже менш 1000, то ўжо, ну, яны будуць паказваць, што ёсць нейкі рух, яны адкрытыя да перамоваў. Вось калі палітычныя вось прызнаюць віну, яны пакаяліся, ну тады вось мы такога з барскага пляча дадзім ім памілаванне. Але падкрэслю, не все гатовы там пісаць гэтае прашэнне. Для мяне, напрыклад, гэта была чырвоная лінія, таму што прызнаць праваабарончую дзейнасць, за якую мяне кінулі на 3 гады за краты, прызнаць тое, што я паўжыцця свайго здзейсняў крымінальнае злачынства, да, калі я прызнаў бы вину. Поэтому нават каб мне добавляли новый термин, я бы этой вины не признал. Але подкрэсліваю, багато хто там признае вину, піша прашэнні на памілаванне. Але ж, як бачым, до сённяшняга дня гэта не спрацоўвае. І ў тым ліку не спрацуе оно, і калі гэты камісар лукашэнкаўскага штабу Воскресенскі будзе названіваць блізкім палітычных. Ён же як себе называў камісарам Конституцыі. Лепш бы Воскресенскі
хвалявала б яго пытанне вось гэтай заочнай вытворчасці, таму што фактычна рэпрэсіі ўжо выйшлі за межы Беларусі і пераследуюць нават тых, хто выходзіць тут вось на розныя мерапрыемствы, не толькі ў Вільні, у Варшаве, нават у Амерыцы выйшаў на якосьці мерапрыемства, все, ты злачынца. Про гэта трэба казаць, про тое, што Украіну рано ці позна вернецца Конституцыя і закон, і што тады прыйдзецца рабіць тым, хто вось менавіта ажыццяўляе гэтай рэпрэсіі. Не Лукашенко ж робіць рэпрэсіі. Да, Лукашенко заказчык, а рэпрэсіі кожны дзень робяць вось менавіта такія, як Воскресенскі, людзі ў мантыях суддзей ды ў пракурорскіх мундзірах. Спадар Леонид, вось яшчэ адзін момант, гэта навошта ўвогуле Лукашэнку патрэбнае так моцна гэтае прашэнне памілавання. Вось прыклад трошкі замежны. Падчас нядаўняга абмену вязнямі паміж Захадам і Расеяй нават Путін павыпускаў расійскіх палітвязняў, якія не пісалі ніякога прашэння памілавання. Тут Лукашенко ўжо не раз у апошнія тыдні заяўляе, што хоча нейкіх лепшых кантактаў з Захадам. І Захад яму кажа, ну так вызвалі палітвязняў, а ён усё роўна гэтага не робіць. І вось нейкія новыя проста спосабы, не магу іх назваць інакш як вычварэнскімі, калі ўжо і так палітвязень падпісаў прашэнне, а яшчэ ціснуць на ўсю ягоную сям'ю, каб і яны яшчэ падпісвалі, і тады, можа быць, Лукашенко злітуецца. Вось гэтыя тэлефонныя званкі, тое, што робіць Воскресенскі, я не думаю, што гэта каманда Лукашэнкі. Канешне, яго штаб думае, як выйсці з гэтай сітуацыі, як праводзіць выбары ў краіне, калі 1500 палітвязняў, а калі памножыць на блізкіх, родных, дык гэта ж вядома, якая лічба. Цяжка тлумачыць гэтую. Мне здаецца, што гэта ініцыятыва проста каб Воскресенскага, каб спадабацца свайму гаспадару, таму што ён жа і так нічога не робіць. Я, дарэчы, зайшоў на сайт той арганізацыі, якую ён узначальвае, там апошняя навіна сакавік 22-го года, уяўляеце? Мёртвая структура, дзіўна проста, навошта зараз Воскресенскага выцягнулі з гэтага пыльнай шафы, ці адкуль яго выцягнулі, ён гэта зараз робіць. Хоча спадабацца гаспадару. Лічу, што гэта яго ініцыятыва. Гэта не ініцыятыва Лукашэнкі. Калі Лукашенко захоча памілаваць, у яго ёсць права памілаваць нават без прашэння. Алесь Бяляцкі расказваў у 2014 годзе, як прыйшлі ў прамысловы цэх, яго забралі, пасадзілі на гэтую булку, машыну хуткай дапамогі, адвезлі ў Бобруйск на вакзал, купілі квіток на дизель-поезд і сказалі, вот, з Мінску той бок. Без любой паперы вызвалілі тады на Бяляцкага. Калі Лукашенко прыжме, ці прыжала б і сёння, ніхто б не чакаў бы гэтых прашэнняў. Гэта ўсё фікцыя. Але ж назапашваюць, так, назапашваюць, таму што калі прыйдзе эра справядлівасці, а яна прыйдзе ў Беларусі, калі кожнаму прыйдзецца адказваць за тыя рэпрэсіі, дык, канешне, у справе ж будзе ляжаць гэта прызнанне віны, безумоўна, тады будуць спасылацца. Так якой ты хочаш рэабілітацыі, калі ты прызнаў віну? Вось так, я думаю, будзе. І наадварот, моцна будзе пазіцыя ў таго, хто не прызнаваў віну. І, канешне, усе гэтыя людзі павінны атрымаць поўную рэабілітацыю ў той час, калі ў краіну вернецца канстытуцыйная законнасць. Напэўна, перад усім беларускім грамадствам яшчэ будзе вялікая праца, паколькі нават хоць гэтая лічба ў 1500 палітвязняў у рэальнасці, якія самыя праваабаронцы азначаюць, можа аказацца значна большую, бо родзічаў застрашваюць, каб яны нічога не паведамлялі. І проста часта мы бачым, як суды робяць таемнымі і закрытымі для грамадскасці. Спадар Леонид, вялікі вам дзякуй за тое, што далучыліся да нашай праграмы. З намі на сувязі быў былы палітвязень, прадстаўнік праваабарончага цэнтру «Вясна» Леонид Судаленко. Нават 400 тысячаў у сталіцы, агулам дзясяткі тысячаў у абласных цэнтрах і яшчэ тысячы ў меншых гарадах і вёсках. 16 жніўня 2020 года адбылася самая масавая дэманстрацыя ў гісторыі Беларусі. Людзі пад нацыянальнымі сцягамі патрабавалі свабодных выбараў і выказвалі нязгоду з гвалтам і беззаконнем. Кадры 4-гадовай даўніны з Менску, Берасця і Гомля вашай увазе.
Гаспадарства, дзякую вам за прагляд нашай праграмы. Калі для вас гэта бяспечна, подписывайтеся, калі ласка, на наш YouTube канал Белсат News, ставьте уподобанні і каментуйте. Свабоды і міру вам.